Матильда. Чужак у лесе. На ускрайку нашага лесу жыве верацельніца. Гэта такая сціплая непрыкметная змейка. Аднойчы апоўдні вяртаюся я дадому і бачу, што яна акурат рыхтуецца згамаць добра адкормленага зялёнага коніка. Смачна есці. Дзякуй за зычэнне, азірнулася верацельніца. І тут жа пазбавілася абеду. Не пашанцавала вам, спадарыня верацельніца. А ведаеце, чаму ад вас так лёгка ўцячы? Гэта не таму, што вы няспрытныя. У вас благі зрок. Ну, прызнайцеся, што вы бачыце толькі цені. Вось калі б у вас былі акуляры, вы б пабачылі, як пачалі бачыць. Вы былі б ужо не верацельніца, а верасветліца. Я разумею, спадарыня Матыльда, што ў акулярах лепш відаць, але я нават не ведаю, дзе іх дастаць. Для пачатку трэба зайсці да лекара. Не завошта. Да доктара мяне ніхто не зацягне. Не бойцеся. Гэта ж не дантыст. У акуліста вам балюча не зробяць. Я і не ведала, што існуюць дактары для змеяў. Не шанцуе нам. Цяпер прыёму няма. Толькі навошта нам доктар? Галоўнае, што ёсць вунь тая светлавая табліца. Я сама выпрабую ваш зрок. Буду вам паказваць асобныя літары, а вы будзеце іх называць. Што, не пазнаеце? А гэтую? Верацельніца пазірала на літары, як вол на новае шула. А цяпер? Яна не прачытала нават вялікага А. Я і не ведала, што з вамі ўсё так блага. Я выпісала ёй самыя магутныя лінзы. А права была завялікая, але акуляры ёй пасавалі. Цяпер вы выглядаеце як прафесарка. Гэта, вядома, чароўна. Але бяда ў тым, што ў акулярах я бачу ўсё вельмі размыта. За дзень другі прывыкніце, супакоіла я яе. І пайшла дамоў. Праз пару дзён сойка распусціла чуткі, што ў лесе з'явілася небяспечная змяя-акулярніца. Што, калі яна ў нас усіх мышэй пераловіць? Я ўжо і ў лес цяпер пабаюся хадзіць па арэхі. Адкуль у нас узялася акулярніца? Хутчэй за ўсё ўцякла з зоапарку. Я тут жа скіравалася да вожыка. У нашым лесе хуліганіць акулярніца, уся надзея на вас, спадар вожык! Спадарыня Матыльда, калі я пачну яе лавіць, мне можа не паздаровіцца. Вы ведаеце, якая яна атрутная? Не будзьце баязліўцам, спадар вожык. Гэта ваш патрыятычны абавязак. Утворым ланцуг. Хто першы ўбачыць акулярніцу, хай крычыць. Вось яна. Мы, як на загад, пачнем шпурляць у яе шышкі, пакуль яна не ўцячэ. План спадабаўся ўсім, нават вожыку. Куды гэта ўсе рынуліся? На акулярніцу. Хадзі з намі. Іду. Акулярніцы я яшчэ не бачыла. На мой загад разгарнуць ланцуг і збіраць шышкі. Пад папараццю штосьці заблішчэла. Ага, верацельніца згубіла акуляры. Ці яны часам не пабіліся? Толькі я высунула дзюбу, як вожык закрычаў. Вось яна!
Я ледве уратовалась. Усе голосно радовались о славной перемозе. Коли б вы мне не сказали, что это окулярница, то я подумала, что это спадарыня Матильда у моих окулярах. А ведаешь что? Твоя рация. Ты хоть и веротенница, але бачишь лепш за усих нас. Я ледве позбегла у каменования. Выбачайте, у шишкования. Тут з'явилась веротенница. Глядите, что я знайшла. Покиньте их себе. Мне яны не потребные. Да что вы кажете? Вы ж у доктора нават великого А не прочитали. А ведайте чому? Речу тым, что я читать не умею. Вось только соромилася признаться. Ну, про гэта я б у жыцці не здагадалася. Я схавала окуляры у серванты, с того часу никто в нашем лесе больше окулярницы не бачил. Пераклад Макс Шчур. Читала Руся Шукюрова.